Ехаць верхам на кані, выконваць розныя практыкаванні. Іпатэрапія ў Сонечным існуе ўжо некалькі гадоў, з'яўляецца папулярным відам лячэння. Это тот вид процедур, когда ты можешь отдохнуть, получить кучу положительных эмоций, и при этом ты будешь поправлять свое здоровье. Сонечны — адзін з нямногіх санаторыяў вобласці, які працаваў падчас эпідэміі каронавірусу. Сёння тут працягвае існаваць сацыяльнае дыстанцыраванне і масачны рэжым. У нас соблюдены все условия. Отдыхающие приезжают все к нам с документами, то есть все с тестами. Мы несем ответственность за тех людей, которые находятся у нас. Улічваючы эпідабстаноўку, колькасць адпачываючых з сакавіка па верасень тут знізілася амаль удвая. Калі летась аздаравілася каля 3000 грамадзян, то сёлета крыху больш, чым паўтары. Дарэчы, для тых пацыентаў, хто перанёс COVID-19, распрацаваны рэабілітацыйныя праграмы. Они находятся у нас на отдельном питании, у них ну, как бы свой рацион. Они получают дополнительные процедуры, то есть даже те процедуры, которые у нас вообще для остальных платные, им включены бесплатно. Пачынаючы з ліпеня, тыя санаторна-курортныя арганізацыі, якія на некаторы час прыпынялі сваю дзейнасць з-за распаўсюджвання каронавіруснай інфекцыі, зноў запрацавалі. Июль у нас всегда был очень жаркой порой. В это время в санаториях находилось около 4000 отдыхающих. Ну, в этом году это примерно около 2500, кто мог оздоровиться и получить лечение. В данной ситуации это, скорее всего, в большей степени связано и немножко со снижением спроса на этот вид оздоровления, но и в том числе, что введены в действие временные рекомендации по предотвращению заноса и распространения коронавирусной инфекции. Калі раней у летні сезон адпачывала ад 25 до 40% замежных грамадзян, то сёлета 10. Дарэчы, у Сонечным зараз аздараўліваюцца жыхары Расіі і Германіі.